музей, які присвячений сялянскому побуту беларусаў пачатку 20-го стагоддзя. Сёння мы зазірнем у беларускую хату і пабачым, якой яна была раней. Самым галоўным месцам у хаце была печ. Жыта, хлеб, жыццё – гэтыя словы, які ў даўнія часы, так і цяпер жывуць побач з намі. Нашы прабабулі выпякалі хлеб у драўлянай дзежцы, ставілі рошчыну. У яе дабаўлялі варанай тоўчанай бульбы, каб хлеб быў мяккі і пульхны. Потым цеста ставілі на цёплую печ на 1-2 гадзіны, каб цеста падышло. І вось печ выпалена, з яе выграбаюць попел мокрым венікам. Маці або бабуля абгладжвае мокрымі рукамі круглыя боханы. Пасля кладзе іх на драўляную лапату, засланую кляновым лісцем. І вось надыходзіць урачысты момант, калі хлеб дастаюць з печы, маці накрывае ручнікамі, а па хаце плыве прыемны пах свежага хлеба. У нашым музеі ёсць цікавая рэч – драўляная ступа, у якой раней гаспадынькі таўклі крупы. Ячмень змочвалі ў вадзе на 2-3 гадзіны, пасля ваду злівалі, зерне сушылі і таўклі, атрымліваўся ячменная крупа, якая называецца пярлоўка. А ці чулі вы што-небудзь пра беларускага павучка? Не пра таго, што плеце па кутках сваёй павуціне, а пра таго, што нашы продкі збіралі з саламяных трубачак напярэдадні Рождества Христова. Продкі беларусы верылі, што ў салома захоўвае ў сябе сілу прыроды і перадае яе гаспадарам дома. У канцы года старога павука спальвалі і плялі новага, каб у доме панаваў мір і дабрабыт. Просты лёс быў беларускіх сялян. З ранняй вясны да позняй восені яны працавалі на зямлі. У зімовы час сялянская хата ператваралася ў майстэрню. Тут па вечарах пры святлай лучыні плялі лапці, кошыкі, ткалі рознакаляровыя дываны і посцілкі, якімі карысталіся спрадвечна. Яны бывалі рознай формы – круглай, авальнай, квадратнай, з накрыўкамі ці без, для розных прыпасаў, грыбоў, ягад. Вось у гэтым кошыку, напрыклад, захоўвалася смачная, пальцам піханая вэджаная каўбаска. У зімовы час кошык падвешвалі на гарышчы, каб каўбаса чакала свайго часу. А вось гэта дзіцячая калыска была сплецена з лазы больш за 60 гадоў таму назад. Сёння цяжка сабе ўявіць, што чыісьці прабабулі і прадзядулі гадаваліся ў ёй. Я маладзенькая баба, пад лёд кудзельку пускала. Плывіце, кудзелькі, валакном, ка мне маладзенькай палатном. Нашы бабулі працавалі, не расхінаючы спіну. Напрыклад, дзеля таго, каб напрасці нітак з аднаго пуда, а гэта прыблізна 16 кілаграмаў, патрабавалася 955 гадзін руплівай працы. Дзяўчата ўжо з 5 гадоў прывучаліся да хатніх спраў. Ужо тады яны пралі сваю першую нітку. Напрыклад, маці дачкі хавала нітку першага прадзення і захоўвала яе да таго часу, пакуль дачка не стане нявестай. Рыхтуючы яе да таінства шлюбу, яна апаясвала сваё дзіця гэтай ніткай. На думку нашых продкаў ад нечыстых сіл, няпраха і нятка былі самымі крыўднымі імёнамі. Шыць і вышываць раней умелі ўсе дзяўчаты, нават з царскіх сямей, а для прадзення выкарыстоўвалі такія прылады: прасніца, грэбень для часання воўны, каўрот. Гэтым наша экскурсія заканчваецца. Часцей зіраць, сябры, назад у мінулае, каб не пагасла свечка на покуці ў бацькоўскай хаце, каб лягчэй было ісці ў будучыню. Дзякуй за ўвагу. Да сустрэчы ў нашым музеі!